3 вежы на блакітным полі і збройны рыцар у браме, а над ім выява пагоні. Гэта герб Магілёва, які нагадвае нам пра даўнія славутыя і адначасова трагічныя падзеі. Але за што гэты горад на ўсходзе Вялікага княства Літоўскага атрымаў новы герб і загадам караля вялікага князя Яна Казіміра быў зраўнаны ў правах са сталіцай Вільняю? Герб Магілёва з тых беларускіх гербаў, якія найбольш звязаныя з гісторыяй места, якому яны належаць. Это гісторыя аднаго вялікага расчаравання. Расчаравання беларусаў, в гэтым выпадку магілёўцаў, у нібы расійскім браце. Лето 1654 нараджэння Хрыстова стала часам пачатку новых выпрабаванняў для Вялікага княства Літоўскага. Маскоўскі цар распачынае вайну, абложаны Смаленскі Віцебск. Цяжкую паразу зазнае войска вялікага гетмана Януша Радзівіла. На той момант здавалася, што захопнікаў нічога і ніхто не спыніць. На пачатку жніўня 1654 года царскае войска падыходзіць да магілёўскіх вежаў. Прамаскоўскія настроі ў горадзе зрабілі сваю справу. Нездарма цар яшчэ перад вайной праз сваіх агітатараў кляўся абараняць інтарэсы адзінаверцаў у Вялікім княстве Літоўскім. Да таго ж магілёўскія мяшчане, што гандлявалі з Масквой, былі зацікаўлены не ў вайне, а ў пашырэнні свайго бізнесу. Сваю ролю адыграў і вялікі гетман Януш Радзівіл, што раней усклаў на горад празмерныя павіннасці, тым самым толькі узмацніўшы антыкаралеўскія настроі. А калі дадаць да ўсяго слабасць гарадскіх умацаванняў, што рабілі захоп замка пытаннем часу, рашэнне бачылася відавочным. Вядома чаму, это 17 стагоддзе. Магілёўцы былі в асноўным праваслаўнымі. Магілёў – унікальны прыклад у Еўропе, калі горад з еўрапейскай культурай быў праваслаўным. Матэрыяльная культура еўрапейская, духоўная культура еўрапейская, кніжная справа. І вся та еўрапейская культура грунтавалася на праваслаўнай базе. І тут контррэфармацыя, адмова ў Рэчы Паспалітай ад рэлігійнай талеранцыі, навязванне уніяцтва. Тых, хто астаўся ў праваславі, прыцяснялі. І вось жыла такая надзея, з усходу прыйдуць браты праваслаўныя, маскалі, іх называлі маскалі, маскавіты, расейцамі іх ніхто не называў, і вызваляць, і дадуць нам волю. Магістрат вырашае здацца на міласць акупантаў і 25 жніўня 1654 года адчыняе гарадскую браму. Каб залагодзіць месцічаў, раздаюцца грашовыя падарункі і землі. Царскім указам пацвярджаюцца прывілеі, якімі горад карыстаўся раней паводле магдэбургскага права. Здаецца, Магілёў будзе надзейнай апорай царскага войска на ўсходзе Вялікага княства Літоўскага. І спачатку так яно і было. У лютым 1655 года да Магілёва падышло войска гетмана Януша Радзівіла. Аднак трохмесячная аблога скончылася безвынікова. Моцны гарнізон маскоўцаў пры падтрымцы саміх магілёўцаў упэўнена утрымліваў горад. Радзівіл адступіў, а сітуацыя ў горадзе пачала змяняцца. Але нават прыналежнасць да праваслаўя не спыняла рабаўнікоў і забойцаў. Дакументы захавалі шмат прыкладаў, калі знішчаліся праваслаўныя храмы, забіваліся святары, гвалтаваліся манашкі праваслаўныя, а на месца ненадзейных беларускіх праваслаўных святароў прысылаліся надзейныя з Масковіі.
Усё часцей царскія стральцы пачынаюць з пагардай ставіцца да месцічаў. Павялічваюцца выпадкі рабунку і гвалту. У магілёўцаў забіраюць грошы і хатнія рэчы, зброю і коней. Упэўненыя ў сваіх сілах, царскія воі нарэшце паказваюць свой сапраўдны твар. Асабліва трагічны лёс напаткаў магілёўскіх яўрэяў. Абяцаючы высылку з вялікага княства ў карону, ім было загадана ўзяць самыя каштоўныя рэчы і пакінуць горад. Аднак у полі іх абрабавалі і большасць забілі. Гэтая трагедыя стала яшчэ аднім сведчаннем бязлітаснага стаўлення царскіх войскаў да яўрэяў. Неўзабаве ў горадзе не засталося нікога, хто сімпатызаваў бы акупантам. У 1660 годзе, пасля перамогі войска Рэчы Паспалітай над маскоўцамі каля рачулкі Басі, магілёўцы вырашылі хопіць і пачалі рыхтавацца да паўстання. И тут начинается история расчарования. Оказывается, что гэтыя люди, которые пришли з усходу, не такие уже близкие. На братоў не выглядаюць, говорят на незразумелай мове, апранаюцца інакш, захоўваюцца зусім інакш, вольнасцю не даюць, а яшчэ і рабуюць. І вынікам гэтага расчаравання стала паўстанне, калі Магілёў вырашыў, пора вяртацца ў сваю краіну. Па загадзе бурмістра Лівановіча месцічы, у дамах якіх жылі маскоўцы, выкруцілі з іх стрэльбаў кремні. Мужчыны рыхтавалі зброю і пакуль што маўкліва сціскалі кулакі, прадчуваючы помсту. У вялікім горадзе не знайшлося ніводнага здрадніка, і план паўстання да апошняга трымаўся ў сакрэце. Першага лютага 1661 года бурмістр Лівановіч на рынку выхапіў шаблю і з крыкам «Пара!» кінуўся на маскоўцаў. Гэта быў сігнал да пачатку паўстання. Ударылі званы. Па ўсім горадзе месцічы хапалі зброю і забівалі захопнікаў. Ім дапамагалі нашыя палонныя жаўнеры, што былі вызваленыя з вязніцы. Праз некалькі гадзінаў сечы ўсё было скончана. 7000-ны маскоўскі гарнізон у Магілёве быў вынішчаны да рэшты. Месцічы, што 6 год таму назад самі адчынілі браму перад царскімі воямі, цяпер прыбіралі з рынкавай плошчы іх целы. І вінаватыя ў гэтым былі самі маскоўцы. Калі мы будзем знаёміцца з выявамі магілёўскага герба, пачынаючы з прывілею 1661 года, калі пасля паўстання горад атрымаў новы герб, мы ўбачым, што у гэтай браме знаходзіцца не такая класічная выява рыцара, а просто збройны чалавек, што прыводзіць на памяць якраз асобу бурмістра Лівановіча, які з крыкам «Пара» даў сігнал да паўстання. Дарэчы, Лівановічы атрымалі не толькі шляхецтва пасля гэтага ўчынку бурмістра, але і прыдомак «Пара Лівановіч» ад гэтага поклічу. За вызваленне горада ад захопнікаў вялікі князь і кароль Ян Казімір сваім прывілеем зраўняў у правах Магілёў са сталічнай Вільняю і дараваў месту новы герб. А ў гісторыі горада з'явілася яшчэ адна яркая старонка.